тэрыторыю Лічыны вайна прыйшла ў першы яе дзень. 22-23 чэрвеня 1941 горад быў падвергнуты варварскім бамбардзіроўкам. Цалкам былі разбураны гістарычны цэнтр, паўднёвы гарадок і станцыя Ліда. У цэнтры горада захаваліся толькі асобныя будынкі. Захапіўшы Ліду, акупанты стварылі тут моцны апорны вузел, насычаны жывой сілай і тэхнікай. У горадзе знаходзілася да 5000 гітлераўцаў, 140 паліцэйскіх, 108 жандараў і 120 эсэсаўцаў. Гітлераўцы наносілі ўдары па ваенных аб'ектах, прамысловых прадпрыемствах. У выніку налёта фашысцкай авіяцыі моцна пацярпелі жылыя кварталы горада. Цэнтр яго ператварыўся ў суцэльныя разваліны. Некаторыя прамысловыя прадпрыемствы былі поўнасцю разбураны. Сярод іх электрастанцыя, хлебазавод, мясакамбінат і іншыя. Былі знішчаны ўсе культурныя ўстановы. 25-26 чэрвеня ў значнай ступені ўжо бяскроўленыя нашай часці вялі ў партыі, стрымліваючы баі на подступах да Ліды. Асабліва жорсткі характар баі насілі ў раёне вёскі Тракелі. Тут абараняліся падраздзяленні 91-го стралковага палка, камандзір падпалкоўнік Севярухін, 37-й стралковай дывізіі. Сваім агнём іх падтрымліваў адзін з дывізіёнаў 245-го гаубічнага артылерыйскага палка, камандзір палкоўнік Мяркулаў, той жа дывізіі. 26 чэрвеня 1941 на рубеж ракі Дзітва з паўднёвага захаду выйшла 161-я пяхотная дывізія праціўніка. 3 гады Ліда жыла ва ўмовах нямецкай акупацыі. 3 ліпеня 1941 года адбыўся першы расстрэл. Самы жудасны масавы расстрэл выпадае на 8 мая 1942 года, калі былі знішчаны 5670 яўрэяў, дзяцей, жанчын, старых. За гады вайны, па ацэнцы камісіі, якая працавала ў жніўні 1944 года, у Лідзе было знішчана 12 000 чалавек. Ужо ў першыя месяцы акупацыі у горадзе пачалася барацьба супраць фашысцкіх захопнікаў, зарадзіўся падпольны рух. У верасні 1943, красавіку 1944 у складзе злучэння былі арганізаваны брыгады імя ленінскага камсамола, первая баранавіцкая ўперад і імя Александра Неўскага. Партызанскае злучэнне лідскай зоны з'ядналася з часцямі Чырвонай арміі. 6-11 ліпеня 1944 года у складзе 6 брыгад і асобнага сямейнага атрада агульнай колькасцю 4200 партызан. Разам з партызанскім рухам у ліпені 1944 вялі ў партыя баі і кавалерысты 5-й гвардзейскай дывізіі. Камандаваў генерал-маёр Чапоркін, якая ўваходзіла ў корпус, што першым уварваўся ў горад, і 32-я смаленская кавалерыйская дывізія Калюжнага. Праціўніка даводзілася літаральна выпіваць з гранатамі ў руках з кожнага апорнага пункта. За актыўныя ўмелыя дзеянні ў вызваленні горада Ліда 3 кавалерыйскім палкам было прысвоена ганаровае званне лідскія. Раніцай 8 ліпеня 1944 года 32-я смаленская дывізія фарсіравала раку Гаўя і, пераадолеўшы моцна забалочаны раён, падышла да горада. Немцы сустрэлі нас шквальных агнём з усіх відаў зброі. Бой працягваўся некалькі гадзін, але нягледзячы на моцнае супраціўленне, кавалерыйскія часці пры падтрымцы танкаў авалодалі паўночнай часткай горада, вакзалам, адрэзалі ўсе шляхі адступлення па шасэйных і чыгуначных шляхах на Гродна. Пасля некалькі гадзін фашысты былі поўнасцю выбіты з Ліды. Пры ліквідацыі групы фашыстаў, іх спробе замацавацца на рацэ Дзітва, кулямётчык Балгарин прыняў рашэнне весці бой аднаму з 50 салдатамі варожай арміі. За той бой ефрэйтар Балгарин атрымаў залатую зорку Героя Савецкага Саюза. 8 ліпеня 1944 года 17-й гвардзейскі кавалерыйскі полк 5-й кавалерыйскай дывізіі пад камандаваннем падпалкоўніка Шаўчэнкі у конным страі ўварваўся ў горад Ліда. Толькі ў самым цэнтры кавалерысты вымушаны былі спешыцца і завязаць вулічныя баі. Да 19 гадзін горад быў поўнасцю ачышчаны ад праціўніка. Усю ноч з 8 на 9 ліпеня кавалерысты ліквідоўвалі раз'яднаныя групы праціўніка на захадзе і на паўднёвым усходзе ад горада. Коннікі фарсіравалі раку Дзітва. У гэтых боях загінуў іх камандзір 86-го кавалерыйскага палка падпалкоўнік Алексей Фёдорович Труханов. У боях за Ліду кавалерысты знішчылі 1500 салдат і афіцэраў ворага. Каля 1200 захапілі ў палон. Было знішчана 17 нямецкіх танкаў.
На станцыі Ліда вораг пакінуў 6 падрыхтаваных да адпраўкі эшалонаў. Нашы страты, як заўсёды, засталіся невядомымі. Вось што ўспамінае аб гэтай падзеі сам баявы генерал. 6 ліпеня корпус накіраваўся да горада Ліда. У радзе пунктаў і на скрыжаваннях дарог немцы аказвалі упартае супраціўленне. Нам заставаліся абходныя шляхі, а яны ў большасці пралягалі праз лясы і балоты. Байцы і афіцэры корпуса прыкладвалі нечалавечыя намаганні, каб не збавіць тэмпаў руху. Мы вытрымалі зададзены тэмп. 9 ліпеня 1944 года па радыё ў газеце «Праўда» быў абвешчаны загад вярхоўнага галоўнакамандуючага Сталіна. Камандуючаму 3-м беларускім фронтам Чарняхоўскаму ім гаварылася: у азнаменаванні дасягнутага поспеху злучэння і часці, якія найбольш вызначыліся ў боях за валоданнем горадам Ліда, прадстаіць да прысваення назвы лідскіх і да ўзнагароджання ардэнамі. Воінскія часці, якім была прысвоена ганаровая назва лідскіх, пасля заканчэння вайны былі расфарміраваны. Генералы Аслікоўскі, Калюжны, Брыкель, Чапуркін, палкоўнік Кажемякін і падпалкоўнікі Грыгор'еў, Труханаў, ефрэйтар Балгарин рашэннем гарвыканкама сталі ганаровымі грамадзянамі горада Ліда. У баях за горад Ліду вызначыліся падраздзяленні войск пад камандаваннем падпалкоўнікаў Грыгор'ева, Труханава. Абодва яны загінулі падчас гэтай аперацыі і пахаваны ў брацкай магіле ў гарадскім парку. Мемарыяльны комплекс уключае 5 металічных штыкоў і языкі полымя вечнага агню, а таксама 7 гранітных плітаў, на якіх прымацаваны табліцы з імёнамі загінуўшых. 9 мая 1966 года у гэты памятны дзень у Лідзе адбылася засыпка кургана бессмяротнасці, помніка ўсім ахвярам мінулай вайны. Зямля, не ведала ты, мусіць, такіх пакут паміж вякоў. Ах, колькі легла ў Беларусі яе дачок, яе сыноў, і колькі сэрцамі адданых між дзён суровых і цяжкіх, братоў, сясцёр тут пахаваны, што ратавалі нас усіх. Мне гэта ўсё да болю блізка, і я ўспамінамі жыву, дзе не іду ля абеліскаў, схіляю нізка галаву.